Як гэтая здань стала вядома як ідэальная істота. Мясцовая інфармацыйная станцыя брала інтэрв'ю ў групы назіральнікаў, калі да іх падышоў незнаёмы чалавек. У ім, напэўна, адчувалася нешта непрыемнае, заявіў ветэран-рэпарцёр, якога не хвалююць дзівакі. Ён проста падышоў да камеры, калі мы апытвалі іншага відавочцу, і сказаў, што ён зрабіў гэта, і што гэта ідэальная істота. Дзівак, фрык. Мы атрымлівалі занадта шмат паведамленняў ад дзівакоў, каб іх улічваць. Але гэта прыжылося. У асноўным таму, што людзі пачалі здзеквацца з таго мінака. Дзіўная паветраная з'ява, вядомая як ідэальная істота, да гэтага часу не знікла з неба і нават не збіраецца. Яна на самой справе стала нават крыху больш. Яна як бы набліжаецца, сказаў іншы жыхар, павольна апускаецца, нібы лунае.